Цяпер не гавары нічога яму. Проста глядзі на яго. А калі хочаш сказаць, скажы проста дзякуй, дзякуе. Дзякуй за твою любоў. Дзякуй табе, Езу, за тое, што ты так моцна мяне любіш. Аддай Езусу гэты час. Аддай Езусу сваё сэрца. Аддай Езусу сваю гэту радасць жыцця. Аддай Езусу тыя крокі, якія ты зрабіў, прыходзячы сюды, праз Марыю да Езуса. Аддай гэта. Выцеш сваё сэрца. Проста будзь, гледзячы на Езуса у найсвяцейшым сакраменце алтара. Пане Езу Хрысте, мы твои дзеці, твои сыны, дачкі. Мы тыя, каго ты полюбіў. Прымі гэты час нашага трывання каля цябе. Абдымай нас сваёй любоўю, напаўняй нас сваёй надзеяй і моцнай верай. Езу, дзякуй за твою любоў. Езу Хрысте, сёння ў гэты час, калі перажываем 35-годдзе заснавання структур на Беларусі касцельных і нашай дыяцэзіі, дзякуем табе за нашу краіну, за нашу дыяцэзію, Гродзенскую дыяцэзію, за першага пастыра, ксяндза біскупа Александра Кашкевіча, за нашага тата, ардынарія, які сёння з намі цяпер на адарацыі, ксяндз біскуп Владзімір Гуляй, які захацеў тут быць не таму, што трэба яму тут быць, але яго сэрца тут, каля маці, Марыі і каля Езуса. І сёння, Езу, мы дзякуем табе за нашага пастыра, за ксяндза біскупа Владзіміра, за ўсіх святароў. Дзякуем за тое, што маем святароў на парафіях, за тое, што адпраўляецца святая імша ў кожным касцеле, за тое, што ёсць святары, якія спавядаюць. Езу, дзякуй, што ты ў нашай дыяцэзіі. Езу, дзякуй за тое, што можам дзяліцца сваімі радасцямі і праблемамі. І далей вядзі нашу дыяцэзію ў будучыню з гэтым пытаннем, якое мы задаем «Кво-вадис», але хочам ісці з табою праз Марыю. Езу, добры Пане, прыйдзі да ўсёй нашай дыяцэзіі, прыйдзі да нашага пастыра, да нашага таты, біскупа Владзіміра, прыйдзі да нас усіх святароў, сясцёр законных, прыйдзі да кожнага чалавека, хрысціяніна, адкрытага на твою любоў і таго, хто яшчэ можа закрыты. Напаўняй нас сваёй любоўю, напаўняй нас верою і дапамагай нам жыць так, каб мы ўмелі дзякаваць табе і другому чалавеку, каб мы ўмелі праслаўляць цябе. Езу Хрысте, Пане, ты наш Бог і Пан. Ты Бог, які любіць, і гэтая любоў найбольш паказалася на крыжы. Прабітае твой бок і сэрца, з боку якога выплыла кроў і вада. Гэтыя два праменьчыкі любові і надзеі. Разлівай гэтыя праменьчыкі на сэрца кожнага з нас, на нашых блізкіх і нашыя сем'і, на ўсю нашу дыяцэзію, на ўвесь касцёл на Беларусі. Праслаўляем Цябе, Божа. Ведзі нас за сабою. Езу, ведзі.
свят твой, встаю на колено, все покладу на Бог прийти, ласкою ногами, потребный мне ты, один только ты. Я сгораю. Ой, душу, напомни мне, прошу, я прагну тебе, прагну тебе. О, пошуй, коли до тебе грешу, не промовляй. Прошу промолвляй, я стараюсь, тоже хочу сказать, воле тебе.